Чацвёра вушэй у пералеску. Жыў быў адзін маленькі, кругленькі, стракаценькі чорна-белы клубочак. Калі ён нарадзіўся, усе казалі: «Які ж прыгожы ў нас трусік!» А як што ён цешыўся? «Ухці!» Яго пачалі называць ухцікам. Але маленькія пухнатыя клубочкі нараджаюцца не толькі ў трусоў. У той самы дзень на свет з'явіўся і маленькі зайчык. Ён увесь час рабіў «Ахці!» І яго пачалі клікаць ахцікам. Як вушастыя адзін аднаго дакаралі. Кожны дзень пачынаўся па-іншаму. Але для ухціка і ахціка усе раніцы былі прыўкраснымі. У іх жа была супольная хатка. Пазаўчора яны яе пабудавалі, учора абставілі, а сёння збіраюцца як след у ёй абжыцца. Але ж і самыя прыўкрасныя раніцы прыносяць сюрпрызы. Ухці! Дажы на двор слімачок! У канюшыне табе будзе лепш! Сказаў ухцік. Як толькі ён прыгадаў сакавітую канюшыну, у яго з'явілася выдатная ідэя. «Тсс, не пабудзі ахціка, я падрыхтую яму сапраўдны сюрпрыз!» Слімак узяў ногі на плечы. «Мне таксама трэба спяшацца!» Мінула няшмат часу, а ухцік ужо вярнуўся. Вось бачыш, я зраблю ямку, потым усуну вось гэта і зацісну пятачкай. І яшчэ раз. Яшчэ крыху падгрэбці, каб трымалася. Яшчэ трэба. Яшчэ. Ну, вядома ж. Готова. Тихо. Лапчхи. О, что гэта ты сёння гэтак убраўся, ухцік? На дварэ цябе чакае сюрпрыз. Сюрпрыз? Гэта як падарунак? Я больш за ўсё люблю падарункі. Зірні. Гэта для мяне. Такога прыгожага гароду ні ў воднага зайца яшчэ не было. Я так рады, што ты рады, ахцік, што проста мушу па трусінаму паскакаць. Ухці! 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 Столь ты зрабіў занадта высока, ахцік. Дома я вухам да бэлькі даставаў, а тут я да яе нават не дацягнуўся. Са столлю ўсё ў парадку. Зірні. Яна разлічаная акуратна за ячы скок. Ахці! Гэта твая віна, ухцік. Ты рабіў гэтыя бэлькі. Ты іх знарок так нізка паставіў. Што ты вярзеш? Гэта ты іх наўмысна паставіў так высока, ахцель. Як ты можаш казаць, што яны высока? Ты іх паставіў нізка, каб у мяне што раніцы былі шышакі з мяч, ухцель. Адно толькі ах, ды ахці. А зрабіць што-небудзь як след, гэта не па табе. Як можа быць, што я сабе ў ва ўласнай хацы здаюся перарослым? І я дзіўлюся, як гэта я жыву ў такім вялізным доме, ды яшчэ са звадлівым зайцам. Я не звадлівы,
Але калі пра мяне нехта так думае, мне не абавязкова тут быць. А калі нехта не памятае, што я дзеля яго разабраў сваю хатку, дык і мне тут будзе лепш аднаму. Ухцік ішоў ды ішоў, нічога не бачыў і не чуў. Я вялікі трус і магу жыць сам. А хатку я сабе пабудую самую маленькую на ўсім пералеску. Яна будзе такая маленькая, што ніхто іншы ў ёй не зместіцца. І пагатоў нейкі брыдкі зайчыла. І буду там жыць сам, адзін. Ухцік так сябе шкадаваў, што да вечара ніякай хаткі не пабудаваў. А зайчык? Яму сум так звязаў лапкі, што ён ледзь дайшоў да канца пералеску. Слімачок, пачакай. Так я застануся адзін. Ну і што? Абыдуся без цябе і без гэтага агіднага труса. Усклікнуў зайчык, а потым узяўся за працу так заўзята, што пакуль Ухцік пад бэзавым кустом выціраў заплаканую пыску, Ахцікава хатка была амаль гатовая. А цяпер трэба прыбрацца. Цяпер ніякі няўдаха трусік не будзе парушаць тут парадак, цешыўся Ахцік. Але раптам пасмутнеў. Прыбяруся заўтра. А цяпер трэба што-небудзь з'есці. У Ахціка ад такой смакаты цяклі слінкі, але раптам ён успомніў. Ох, капустка. Ухцік яе любіць найбольш. І апетыту як не было. Яму было сумна, ён раптам падумаў, што сябра знайсці нялёгка, але яшчэ цяжэй сябра не страціць. Пераклад Вероніка Бялькович. Чытала Руся Шукюрова.